Начнем с того, что мы презентуем сегодня переклад с польской на белорусскую мову напису про найменьший белорусский театр 2010-2020. История этой книги, конечно, свой особливая, я бы так сказала, это монография, яка складається, коллективная монография, есть такое понятие, науковая, яка складається з серії написів, присвячених белорусскому театру 10-20-х годов. И сегодня презентуем її вам ми, я Ксения Князева, мистецтвознавця, театрознавця, яка мала дочинення до капітуляції, і Наталя Русецька, мовна редакторка білоруського видання, без якої, звісно, праця була б інша і виглядала абсолютно інакше. Тому я вельми вдячна за эту працу. И одразу наговорюся, что все наши авторы выступили под псевдонимами, потому я не буду называть заправленных имен. Абсолютно большинство наших авторов зараз находится в Беларуси. Тому мы до этого не открываем имен авторов, але поверьте, как все знания белорусским осороддзе театрознавцы, театральные критики, театральные журналисты, які посвятили свое исследование белорусского европейского театра. Ну, як я вже сказала, історія цієї книжки своєособлива, тому що ідея того, як з'явилася монографія, присвячена альтернативній, так би мовити, історії білоруського театру. Монографія, яка була написана не ангажованими авторами, я маю на увазі, яка була видана не Академією наук, не Академією мистецтва, а просто незалежними представниками, дослідчиками. Вона, звісно, вітала у повітрі, але, як це звичайно буває, не знаходилося фінансування. І тут не було б щастя, мені щастя допомогло. Шмат хто з моїх колегів після подій 2020 року стратив працю, і наші заміжні колеги, у даденому випадку польські колеги, з жаданням допомогти звернулися до нас. І ми вирішили, що це може бути вельми цікава праця, яку допоможуть нам зробити польські видавці, так і відбулося, це правда. Тому перший варіант книжки вийшов на польській мові. І ось ви бачите обкладку польського видання, яка від вас справа. І зліва це вже обкладка білоруського видання. Это один и той же спектакль, это тутейшие, які були показані у ОК-16 в галереї Бенцитара в 2020 году. Ось але грозні моменти в этих спектаклях. И Дмитрий Войновский, да? Дмитрий Войновский, автор этих фотоздимок. И я особисто расскажу про структуру этих выданий, как вы, если захочете намыть, ведали, с чего это складывается. Якраз тут два варіанти. Тут такий слайд присвячений тим, хто нам допомагав. Це видавництво Штати культури «Улюблення», які допомагав більше за все з першим виданням. Його був ініціатором, так скажемо, видавець, який нам допомагав. І так само інститут театральний Збігнєва Варшавського. А після вже до білоруського видання долучилася Білостокська організація «Білоруські основи культури». Ну і особисто одному авторці допомагав ще Інститут культури Міський у Гданську. Ну, все это организации польские, и тому, конечно, мы вельми вдячні этой подтримці, без них, просто было бы немощно.
такими цяжкасцямі, конечно, на сваім шляху. Да беларускага выдання існуе дзве прадмовы, польскай навуковай аўтарцы, рэдактарцы і беларускай навуковай рэдактарцы. У цэлым там агульны погляд на тое, што выкладзена ў змесце. Ну і нейкія эмацыйныя, конечно, выказванні вы таксама знойдзеце, калі будзеце чытаць. Ну і ў цэлым, калі рэзюмаваць гэтыя уступы, можна сказаць, што аўтары імкнуліся раскрыць лепшыя старонкі беларускага тэатральнага мастацтва. Таму вы там знойдзеце такой заядай крытыкі. Гэта такая прынцыповая была пазіцыя, паказаць тое лепшае, што было ў нас за гэтыя часы, за гэта дзесяцігоддзе. Аўтары называюць гэта дзесяцігоддзе рэнесансам, росквітам сапраўдным. І я думаю, што цяпер можна з гэтым пагадзіцца, бачачы трошку на адмежкі, што адбывалася ў той час, які россып выбітных тэатральных падзеяў проста адбывалася. Вось вы бачыце змест, і па ім мы пройдземся хутенька. Першы артыкул быў напісаны Александрой Ерофеевой, ну, псевдонім, але ўсё ж такі я буду называць гэтыя псевдонімы. Называецца «Сучасны беларускі тэатр, якім ён быў і чаму змяніўся». І гэта такая прадмова да 20-го стагоддзя, так скажем, 21-го стагоддзя, прабачце. Тут аўтарка узгадвае канец 20-го стагоддзя і выбітных рэжысёраў, выбітныя спектаклі, якія сфармавалі твар беларускага тэатра канца стагоддзя, такія як Валерый Валеўскі, Барыс Луценко, Валерый Мазынскі, Валерый Маслюк, Николай Пенігін. І знакавыя спектаклі узгадваецца, канешне, не абышлося без тутэйшых Янкі Купалы. Канешне, яна узгадвае студыйны рух 90-х гадоў, напрыклад, спектакль Рыда Таліпова і іншых прадстаўнікоў студыйнага руху 90-х гадоў. І плавна пераходзіць ужо да сучаснасці, падкрэсліваючы з'яўленне прадзюсерскіх праектаў, незалежных пляцовак і падкрэслівае, што там паўстае жывы такі сучасны сапраўдны тэатр. Аўтарка найбольш засяроджваецца на праектах кампаніі Art Corporation, такіх як «Тэатр». Напэўна, усе, хто цікавіцца тэатрам, ведаюць пра гэты міжнародны фестываль, які шмат даў беларускаму тэатру, і «Топ-тэатр». Далей наступны аўтар Кірыл Максудаў. Ён звяртаецца да творчасці Купалаўскага тэатра пачатку 21-го стагоддзя, абазначаючы яго асаблівую ролю, яго місію і не саромеючыся, называючы Купалаўскі тэатр такой арганізацыяй, якая фарміруе нацыянальную ідэнтычнасць, фарміравала, можна так сказаць, на той час. Вось. І ён звяртае ўвагу на такія ўжо класічныя спектаклі, як, напрыклад, «Князь Вітаўт», але і на такія больш спрэчныя, якія вызывалі спрэчкі у, напэўна, прафесійным асяродку, таксама сярод гледачоў, напрыклад, «14 августа» Крымберга. Тут ёсць месца таксама прызнанаму ўжо спектаклю Николая Пенігіна, «Кінская шляхта», «Сімон Музыка». І менш шырока вядомым, але, магчыма, тым спектаклям, якія прайшліся незаслужана незаўважанымі на купалаўскай сцэне, напрыклад, «Макбет» Уильяма Шекспіра, дзе Светлана Зеленковская іграла леді Макбет. Таксама ён звяртаецца да праектаў малой сцэны, да спектакляў Владимира Савіцкага, якія ў свой час выбухнулі і, напэўна, зрабілі знакамітымі артыстаў яго спектакляў Романа Падаляка, Ганна Хітрый, для шырокага кола я маю на ўвазе. І таксама ён узгадвае, на мой погляд, таксама надта цікавы спектакль «Востраў Сахалін», дзе Роман Падаляка іграў усе ролі ў гэтым спектаклі. Наступны
глядацькае ўспрыманне такога дакументальнага матэрыялу адрозніваецца ад успрымання драматычнага тэатра, наколькі гэта часам больш вострае высказванне бывае, і яна прасочвае шлях дакументальнага тэатра на беларускай сцэне, канечне падкрэсліваючы ролю свабоднага тэатра, узгадваючы спектаклі Владзіміра Шчэрбаня, Мікалая Халезіна. І таксама расказвае, як дакументальны тэатр, як дакумент прыходзіць на дзяржаўную сцэну, напрыклад, у спектаклі «Мабыць» Александра Марченкі ў РТБД. І пераходзіць ужо, трошку заходзіць за 20-й год, пераходзіць у бліжэйшую сучаснасць, у 21-й год, у эміграцыйны тэатр, калі гэтая дакументальная тэма, беларуская дакументальная тэма выходзіць на вільнюсскую сцэну. У дадзеным выпадку гэта «Дыхаем разам» рэжысёра Александра Янушкевіча і рэжысёра Александра Марченкі, дзе якраз падымаюцца падзеі нашай рэвалюцыі ў 20-м годзе. Наступны раздзел Евы Федароўскай прысвечаны новай жаночай хвалі. Сапраўды, думаю, што хто цікавіцца беларускім тэатрам, не паспрачаецца, што ў сучаснай тэатральнай прафесіі ўсё больш і больш прыходзіць жанчын, гэтай драматургіні, гэтай рэжысёркі, гэтай сцэнографкі, якія заслугоўваюць увагі. Тут якраз гэты раздзел прысвечаны іх творчасці. Аўтарка не абмінае увагай прадстаўніц тэатральных, якія ўжо, так скажем, стала знаходзяцца ў прафесіі. Гэта і драматург Алена Попова, рэжысёрка Валентина Мороз і рэжысёрка Тацяна Траіновіч, менеджерка Кацярына Саладуха. Пра іх шлях, пра іх творчасць, пра іх погляды на тэатр там шмат вы знойдзеце. І таксама маладое пакаленне прадстаўлена у асобах драматургіні Алёны Іванюшенка, рэжысёрак Евгении Давыденко, Полины Добровольской, перформерах Юлии Воротли, Елизаветы Кариверды. Шмат з гэтых жанчын, маладых жанчын ужо працуюць за мяжой у эміграцыі. Таксама аўтарка расказвае пра спектаклі, ажыццёўленыя, канешне, прадстаўнікамі беларускага тэатра, прадстаўніцамі беларускага тэатра, напрыклад, дзяржаўнай сцэне, у РТБД «Усё нормально» у Ладах Мед, гэта дэбютная п'еса драматургіні, і рэжысіравала яе тады яшчэ студэнт універсітэта культуры Ася Яковлева, зараз ужо рэжысёрка прафесійная. І таксама паказвае, як спектаклі рэжысёра былі прадстаўлены на недзяржаўных пляцоўках, напрыклад, ОК-16, Рычард па Шекспіру. Гэта быў цэлы праект, зладжаны ОК-16, такі невялікі конкурс, дзе ўсе пастаноўшчыкі і пастаноўшчыцы павінны былі прадставіць фрагменты адной і той ж п'есы Рычард III. І ў выніку былі выбраны 4 фрагменты і паказаны на гледача. Адзін з іх перадаваны. Ну і вельмі цікавы, на мой погляд, таксама праект «Сарматы» Паліны Добравольскай, які распачынаўся яшчэ ў Беларусі. Ідэі і нават, по-моему, кавалачкі Паліна паказвала ў Беларусі, але цалкам ён выйшаў ужо на сцэну ў Польшчы. І у яго добрая такая сцэнічная, пракатная гісторыя. Паліна шмат дзе пабывала з ім і шмат яго паказвала. На мой погляд, вельмі паспяховы праект, вельмі цікавы. Валерыя Цветкова расказвае пра цэнтр беларускай драматургіі. Яна, канешне, звяртаецца да гісторыі гэтага цэнтра, падкрэслівае значнасць цэнтра для развіцця сучаснай беларускай драматургіі, але засяроджваецца ў асноўным на перыядзе, калі цэнтрам кіраваў Александр Марченко, лічачы яго такім знакам для цэнтра і ў цэлым для беларускага тэатра. Так яна расказвае пра штогадовыя практычна драматургічныя лабараторыі, якія ладзяць ЦВД, наколькі я разумею, ладзяць дагэтуль. Гэта такія спецыфічныя лабараторыі, дзе ствараюцца п'есы, дзе ствараюцца эскізы спектаклю, які
які пасля, не ўсе, конечно, але некаторыя з іх выходзілі на сцэну і мелі вялікі поспех. Ну, вось гэта фотаздымкі з драматургічных лабараторыяў, магчыма, вядомыя вам твары розных наших аўтараў, рэжысёраў і акцёраў, а вось п'есы, якія выраслі з гэтых лабараторый. Напрыклад, «Ілюзіі» Тацяны Траяновіч, ці «Опіум» Александра Марчанкі, першы спектакль у Беларусі, які быў пастаўлены, хацела сказаць, пажертваванне, краудфандинг, карацей кажучы. Збіраліся грошы і сабраліся. Не маглі грошы паставіць цэлы спектакль, але гэта аказалася магчымым. На той момант ці больш позняя пастаноўка Марчанкі з училішча, ці з вучылішча. Таксама мела резонанс. Ну, а Ганна Корніюк расказвае пра візуальны тэатр беларускі. Гэта тэатр без сцэны, то бок сайт-спецыфік, і візуальны тэатр. У апошні час у беларускім тэатры ў 10-20 годах з'явілася шмат такіх вось шмат спектакляў, праектаў, якія адрозніваюцца па форме ад традыцыйных. І менавіта ім прысвечаны артыкул. Пачынаецца з спектакля яшчэ 2000 года, спектакля тэатра «Жест», цяпер іх «Жест». Лічыцца, што гэта першы спектакль у прафесійным беларускім тэатры, і ён быў пастаўлены ў ёлачным зале «Цума», калі ён яшчэ не працаваў. Ён спецыфічны, мае высокую столю, і там яна з'явіцца без страховкі, гэта зафіксавана на фотаздымках. Там, по-моему, трошечку ёсць відэа, но выглядае так страшна, як ён там пад паталком ползае. Трошки боязно за яго. Але ось такі ризикований був чоловік. Ну, зараз, напевно, не ведаю, наколькі зараз ризикований. Ну і больш позні такі праекты. Гэта кафе «Паглынанне» Карняга, дзе ён яго паказваў у клубе «Рэактар», калі памятаеце, такі быў клуб, і менавіта прастору клуба ён задзейнічаў, каб паказаць гэты праект. І больш камерны праект узгаданы, гэта «Мова Х» тэатра «Галава, нага». Таксама знайшлося месца і блукалкам. Гэта, мабыць, самая резонансная і, можа, самая цікавая блукалка беларуская. Гэта «Прэйсторыс Гайд» тэатра Крылы Халопа, прысвечаная брэсцкаму халакосту. Былі і іншыя, але іх няшмат. Я вось не разумею, чаму іх так было няшмат. Мне падаецца, яны маюць вялікі патэнцыял, але так у цэлым штукі 3, ну, такіх, пра якія можна казаць як састаяўшыеся. І пераходзіць аўтарка да візуальных спектакляў, як яна іх называе, ну, тлумачачы, што яна мае на ўвазе спектаклі, якія ствараюцца праз форму, а не праз змест, так скажем. Да? Гэта праекты Карняга, безумоўна, і гэта праекты Юры Дзівакова. Знайшлося месца і тэатру лялек. У дадзеным выпадку гэта тэатр лялек для дзяцей. Станіслава Веніамінова менавіта пра яго расказала. Яна падкрэсліла тое, што змяняецца тэматыка ў гэтых спектаклях. Дадаецца новая праблематыка, якая раней не была прынята, напрыклад, размовы пра смерць з дзецьмі, ну, пра нейкія такія кранальныя моманты. Змяняецца візуальная мова ў тэатры, у спектаклях для дзяцей тэатра «Кукал». І ў асноўным яна кажа пра творчасць вучняў Алексея Ліляўскага, гэта Светлана Бень, Александр Янушкевіч, Яўген Карняк. Ну і, прыклад, прыводзіць розныя спектаклі на погляд аўтара, найбольш уплывовыя на той момант. Гэта «Калядная гісторыя» Казакова, гэта «Цалёвачка» Кацярыны Ложкінай-Бялевіч. Знайшлося месца не толькі сталічнаму тэатру лялек, што, мне падаецца, таксама вельмі так разнаабразіць размова, але і абласным тэатрам, як Гомельскі абласны тэатр і «Пліх і плюх» Дзівакова, так і Магілёўскі абласны тэатр лялек, самы маленькі самалёт на свеце, Светланы Бень.
Ну и завершается монография вялізным таким даследаваннем Софьі Ліпніцкай, прысвечаным музычнаму тэатру. Насамрэч, яна найбольш засяроджваецца на оперы і балеце, але там трошку знаходзіцца месца на оперы і мюзікле, прабачце, але трошку знаходзіцца месца і танцавальнаму спектаклю, балету. Вось, яна намагаецца знайсці адказ на пытанне, што же такое нацыянальная опера і нацыянальны мюзікл, нацыянальная беларуская опера і нацыянальны беларускі мюзікл, што можна лічыць гэтым. Ці толькі оперу на нацыянальны сюжэт, ці па нацыянальным творы, ці не, ці, мабыць, оперу, які паставіў беларускі рэжысёр. Гэта ўжо можна лічыць нацыянальнай операй. Ну і прыводзіць, у прыклад, вельмі шмат твораў. Я думаю, калі вы цікавіцесь музыкальным тэатрам, гэта проста, кладзесь. Калі я знаёмілася, я паражалася, якую вялізную працу зрабіла аўтарка. Канешне, знайшлося месца і вялікаму тэатру Рэспублікі Беларусь і вядомай пастаноўцы «Дзікае паляванне караля Стаха», там, дзе, памятаеце, конь выходзіць на сцэну. І больш камерным такім, мабыць, менш вядомым пастаноўкам, якія ўжо адбываліся па-за межамі краіны, напрыклад, назва, на якую мы спадзяемся, Андруся Якушева. Ну, таксама, як я казала, трошку есть і пра балет, не шмат, але і пра мюзікл можна знайсці цікавыя разважанні. Вось мы неяк прызвычаіліся, што маладзёжны тэатр эстрады гэта, нешта такое, не самае ходнае. Але Соф'я пераконвае, што, мабыць, варта звяртаць увагу на лепшае, якое там таксама ёсць. Напрыклад, Джек Трыбушыцель. Яна падкрэслівае эмацыйны накал гэтага спектакля, падкрэслівае акцёрскія працы, і гэта гучыць, так бы мовіць, захвочваючы. Я б схадзіла, калі б магла. Ну і завершаецца ўсё пасляслоўем Ірыны Лапо, якая ўжо крочыць далей, крочыць у сучаснасць за 2020 год. І цытуючы аўтарку, скажу, што разбураны, але не знішчаны беларускі тэатр адраджаецца, як фенікс з попелу, і паўстае ў трох абліччах: дзяржаўны тэатр, андэграўндны тэатр і эміграцыйны тэатр, якому Ірына аддае, так скажем, я б не сказала перавагу, але спадзяецца, што менавіта за ім, магчыма, стаіць місія адраджэння беларускага тэатра на новых рэйках. Вось, дзякуй вялікі. Я б хацела перадаць слова нашай моўнай рэдактарцы і папрасіць расказаць аб тым, як працавалася, якія ўражанні ўвогуле ад гэтай кнігі. Дзякуй. Добрый дзень усім. Працавалася над гэтай кнігай, напэўна, 2 гады в суме, таму што пачыналі мы з перакладаў на польскую мову, і ў мінулым годзе выйшла кніга па-польску, папоўніўшы цэлы шэраг выданняў, прысвечаных тэатру і драматургіі беларускай, якія выдаюцца ў Польшчы. Так атрымалася, што менавіта Люблінскі навуковы асяродак найбольш прычыніўся да папулярызацыі беларускай драматургіі і тэатру ў Польшчы. Гэта і манаграфія Беаты Сівак, і наша супольная манаграфія супольная з Ірынай Лапо і Сергеем Кавалёвым, прысвечаная рускамоўнай беларускай драматургіі. І гэта, можна сказаць, ужо чарговы такі этап у развіцці люблінскага тэатразнаўства. І пасля таго, як выдадзеная была польская версія, распачалася праца над версіяй беларускай, дзе трэба было ўсё сабраць і ў пэўным сэнсе прычасаць, таму што адна з галоўных, я лічу, праблем беларускага тэатразнаўства
што яно ў значнай ступені рускамоўнае і даволі цяжка знайсці салідныя выданні, скажем так, тым больш прысвечаныя сучаснаму тэатру, якія былі напісаныя па-беларуску. Тым больш, што і тэатр развіваецца, і ўслед мусіць развівацца тэатразнаўства. І даводзілася шукаць нейкія новыя тэрміны, якія прыходзяць у тэатр з захаду. Так узнікла прапанова блукалкі. Я думаю, магчыма, яна прыжывецца у беларускім тэатразнаўстве. Гэта была такая мая моўная прапанова да гэтай кнігі. Ну і нарэшце падзея адбылася. І я лічу, што мы ўжо з поўным правам можам называць выхад гэтай кнігі падзеяй, таму што пачынаюць з'яўляцца чытачы уважлівыя, чытачы тэатразнаўцы, пачынаюць пісаць рэцэнзіі. Такая рэцэнзія Дзениса Мартиновича з'явілася на партале Будзьмы. З'яўляюцца чытацкія водгукі і тых, хто знаходзіцца ў замежжы, Анастасіі Панкратава, і тых, хто знаходзіцца ўнутры Беларусі, якіх мы па зразумелых прычынах не называем. Але тое, што даводзіцца назіраць, мяне асабіста вельмі цешыць. Я думаю, што і аўтараў, і навукоўцаў, звязаных з тэатразнаўчай сферай, гэтая падзея не можа не ўражваць, не можа не цешыць. Таму я хацела б, напэўна, падзякаваць усім, хто спрычыніўся да гэтага праекта, і польскім выдаўцам, якія у жэсце салідарнасці дапамаглі нам з выданнем гэтай кнігі. У першую чаргу варштаты культуры ў Любліне. Гэта і цэлы склад аўтараў, якія працавалі над сваімі тэкстамі, і рэдактарцы, якая збірала гэтыя тэксты і укладала, і аўтарцы прадмовы, асабліва да польскага выдання, Ірыне Лапо, якая ўвяла гэтую кнігу у шырэйшы кантэкст, у такім крыху люстраным адбітку. Кніга беларуская, кніга польская і два кантэксты. Тым больш, што так як здарылася ў нашай гісторыі пасля 2020 года, значная частка беларускіх тэатральных калектываў працягвае сваё развіццё, я думаю, даволі актыўная ў эміграцыі. Ну і запрашаю ўсіх набываць кнігу таксама па-беларуску, як і па-польску, знаёміцца з гісторыяй тэатра, цікавіцца тымі падзеямі, якія адбываюцца цяпер у Польшчы, і хадзіць у тэатр. Дзякую вялікі. Кнігу можна набыць у выдавецтве «Варштаты культуры», можна замовіць таксама. Я не ведаю, можа яшчэ і засталося што-небудзь. Некалькі асобнікаў яшчэ засталося. 35 злотых. Набывайце, калі ласка. Дзякую вялікі.